Пасля 5 гадоў зняволення вызвалілі палітвязня Анджея Пачобута, журналіста і актывістка польскай меншасці ў Беларусі. Абмен адбыўся ў Белаверскай пушчы на польска-беларускай мяжы. Гэта «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневич. Пра гэты абмен у фармаце 5 на 5 на польска-беларускай мяжы я буду размаўляць ужо праз некалькі імгненняў з галоўнай рэдактаркай праекту «План Б» Вольгай Лойкай і палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Валерам Карбалевічам. Толькі нагадаю, што Анджей Пачобут правёў за кратамі 1860 дзён. На мяжы яго сустракаў прэм'ер Польшчы Дональд Туск. Пра гэта ён напісаў у сетцы X. Пачобут адразу пасля вызвалення спытаў, ці зможа ён вярнуцца ў Беларусь. Туск адказаў яму: «Толькі ты вырашаеш, ты ўжо вольны чалавек». Вы, дарэчы, бачыце зараз фотаздымак. Гэта не Дональд Туск, гэта журналіст газеты «Выборчай» Бартош Вілінскі і сам Анджей Пачобут. На здымку, которым апублікаваў Дональд Туск, бачна, што Анджей Пачобут трымае сіні беларускі пашпарт, то бок мы ведаем, што яму аддалі гэты пашпарт, там тэарэтычна ён бы нібыта і можа вярнуцца ў Беларусь. Абмен на мяжы, як напісала Белта, гэта вынік доўгіх перамоваў паміж КДБ Беларусі і агенцтвам унутранай бяспекі Польшчы. Гэта такі аналаг КДБ ў Польшчы, галоўная польская спецслужба. Вядома, што беларускі бок вызваліў, апрача Анджея Пачобута, манаха-кармеліта Гжегажа Гавела, двух грамадзян Малдовы, якіх Беларусь абвінавачвала ў шпіянажы. Таксама з польскага боку вядома, што палякі вызвалілі, прынамсі, археолога Александра Буцягіна, таксама жонку расійскага вайскоўца з Прыднястроўя, яна грамадзянка Расіі, Ніну Папову. І, прынамсі, называлі жонкай гэтага расійскага вайскоўца, але не ясна, за што канкрэтна яна была арыштаваная. Таксама быў вызвалены Александр Белан. Ён нібыта грамадзянін Малдовы, якога абвінавачваюць у шпіянажы на карысць Беларусі на тэрыторыі Польшчы. Іх вось акурат абмянялі на гэтых згаданых ужо вышэй супрацоўнікаў малдоўскай спецслужбы ў Беларусі. Сёння я гэта абмяркую з маімі гасцьмі, як я ўжо казаў, з Вольгай Лойкай і Валерам Карбалевічам. Вітаю вас. Привет. Прывітанне. Вольга, вітаю. Давайте першае пытанне да Вольгі. Чаму столькі часу працягвалася гэта эпапея з Анджеем Пачобутам? Здавалася б, вызвалялі куды больш важнейшых людзей, якія, прынамсі, на пратэст маглі ўплываць 20-го года, а гэта журналіст, польская меншасць. Тым больш яго арыштавалі толькі ў 21-м годзе. Дмитрий, я бы не недооценивала журналистов, потому что цена за нас какая-то выставляется реально космическая. Да? Мы впервые, наверное, можем почувствовать, что мы на самом деле очень значимые, очень важные люди, потому что неохотно, сложно отдают журналистов вообще, и под 30 наших коллег все еще остается в Беларуси в тюрьме. Польско-белорусские отношения личные, сложные, длинные, да, хочу Сикорского, хочу, чтобы приехал, хочу, чтобы золотая рыбка была на посылках, хочу, и так далее, да. Вот я думаю, что из-за этого сложно с польскими соседями выстраиваются у Беларуси отношения, сильное давление на католиков, сильное давление на диаспору, сильное давление на всех, вот, и поэтому ставки такие высокие. И, в общем-то, если они действительно начали эти переговоры в сентябре, тогда это не так и долго. Американский все-таки трек до первого освобождения занял больше времени. Здесь тоже это американцы содействовали, помогли, спасибо им за это большое. Фактически никакой другой трек, кроме американского, пока явно не работает. Валерия, а як вы думаете, пры чым то вось Анджей Пачобут і шпіёны, которых вызвалялі з абодвух бакоў? Ці гэта такое прыкрыццё, ці наадварот? Глядзіце, тут жа ж паводле паведамленняў у гэтым абмене, вялікім абмене удзельнічалі спецслужбы 7 краінаў. И тут не только американцы, не только американский трек, не только Джон Коул, але и спецслужбы, и невядома, хто тут адыграў большую ролю, тому что гэтае вызваленне, гэты абмен ідзе зусім па іншых правілах.
Гэта не тое, што было з мінулымі вызваленнямі, калі Джон Коул прыязджаў, забіраў, вывозіў беларускіх палітвязняў, а ўзамен ЗША адмянялі нейкія санкцыі. Тут іншы сцэнарый і іншы механізм. 5 на 5. Тут хутчэй некі такі калектыўны абмен паміж, скажем так, краінамі захаду і краінамі ўсходу, паміж США і Еўрапейскім звязам з аднаго боку, а з іншага боку Беларусь, Расія, ну і было сказана іншыя краіны СНД. Не зусім зразумела, хто меў, каго тут мелі на ўвазе, калі Малдову, то Малдова, здаецца, ўжо выходзіць з СНД. Вось, таму тут вялікая спецаперацыя была. І гэта нешта падобнае на тыя класічныя абмены, якія існавалі яшчэ ў часы халоднай вайны. Вы ведаеце, што у Берліне паміж заходняй і ўсходняй часткай Берліна існаваў нават нейкі мост, праз якога адбываўся абмен шпіёнамі. Цяпер на гэты мост экскурсію водзяць, і таму вось гэта некая вот такая схема цяпер атрымалася. Вось некі такі адгалосак часоў халоднай вайны, хаця ўжо і зусім нядаўна былі падобнага рода абмены, у якіх удзельнічалі і ЗША, і Расія, і іншыя краіны. Ну вот немца, якога там прысудзілі ў Беларусі да смяротнага пакарання, яго ж таксама вызвалілі ў рамках вот такіх шматхадовых абменаў. Вольга, а ці памятаеш ты ўвогуле нейкі абмен на працягу 30 з нечым гадоў беларускай незалежнасці, каб Беларусь каго-то на каго-то мяняла? Я не прыгадваю. Ну, своих граждан я не вспомню, чтобы она на кого-то меняла. Да? И, честно говоря, вопрос с гражданством, он тоже не совсем понятен, потому что сказано было, что 3 гражданина Польши, 2 гражданина Молдавии, возможно, Молдовы, возможно, Анджей Почобут получил все-таки польский паспорт, потому что всегда о нем говорили как гражданине Беларуси. Да? Слушайте, я думаю, что все обмены, они все достаточно сложны и многоходовы. Да? Вот сегодня утром, собственно, откуда появилась большая надежда, что вот-вот что-то получится, Сикорский и Коул общались. Вот, и когда уже начался этот обмен, стало известно об освобождении Почобута, Коул сказал, что едет в Беларусь и в течение 2-3 недель. Да? То есть, ну, это тоже часть, видимо, какой-то big deal, неважно, той самой, о которой говорит Лукашенко, или какой-то иной, да? Но, возможно, это все ускоряет процессы, потому что та сделка, она, очевидно, должна ускоряться, потому что ее надо успеть завершить там, до августа-сентября точно. Вот. Ну и хорошо, что это тоже состоялось. Ну, чтобы Беларусь своих граждан меняла на кого-то. Ну, могли, например, эту Инну Кардаш поменять, которую затрымали у Киеве, так, и тримают там следующими изоляторы по обвинувачению шпионажа. Я надеюсь, что это на следующей стадии. Есть еще на кого менять. Валерый, а скажите, ласка, як вы думаете, чому самим полякам без Джона Коула не удалося выцягнуть Почобута за столькі гадоў, 5 гадоў? А бачыце, сітуацыя з Пачобутам, яна была завязаная на складаныя беларуска-польскія адносіны. Пасля 20-го году фактычна Беларусь аб'явіла Польшу галоўным ворагам. І фактычна беларускія ўлады спрабавалі распаліць беларускі нацыяналізм у антыпольскім кірунку. Як бы Польша стала больш важным ворагам нават, чым Злучаныя Штаты. Вось. І таму лёс Пачобута накладваўся вось на гэтыя складаныя адносіны. І ў гэтым праблема. Другая праблема палягала, наколькі можна было зразумець у тым, што Анджей Пачобут паводзіў сябе вельмі мужна і вельмі жорстка. Ён адмаўляўся ісці на любыя кампрамісы.
Не ведаю, наколькі гэта праўда ці не, але ён патрабаваў, каб яго не вывозілі з тэрыторыі Беларусі, а пакінулі ў Беларусі. Хаця я не думаю, што гэта была вельмі важная перашкода, бо калі б улады беларускія захацелі, то проста вывезлі на мяжу і там, так сказать, выштурхалі бы і ўсё, і ніякіх праблем. І такія выпадкі былі. Вось. Таму вот менавіта пытанне беларуска-польскіх адносін і ускладняла лёс вызвалення Анджэя Пачобута. Ну і потым у мінулым годзе, здаецца, ўжо нават дамовіліся пра вызваленне, але раптам, ну, паводле версіі Александра Лукашэнкі, польскі бок затармазіў працэс адкрыцця нейкага новага пераходу. І таму зноў жа гэта пытанне застапарылася. Ну а потым ужо гэтым годам прозвішча Пачобута было спачатку ў спісах тых вызваленых, якія павінен быў вызваліць Джон Коул, але зноў нешта не зраслося. Так. Таму тут менавіта ускладненне адносін паміж Беларусю і Польшай было вельмі такім важным чыннікам, які дрэнна адбіўся на лёсе Пачобута. Вольга, магчыма, ты звярнула ўвагу, як Белта паведамляла пра вызваленне Пачобута, і яны напісалі, што такое рашэнне было прынята Лукашэнкам у выніку звароту мамы Анджэя Пачобута і Анжэлікі Борыс. Гэта, нагадаю, для тых, хто, магчыма, не ведае, гэта была кіраўніца непрызнаванага ўладамі Саюза палякаў Беларусі. То есть это падаецца ўвогуле, просто вот некія людзі звярнуліся, папрасілі сваякі, а яго вызвалілі ў Беларусь. Чаму для прапаганды і для ўладаў так важна, это так это прадставіць? Слушай, ну это как раз давняя история, именно так, в общем-то, помилование Лукашенко и происходит, да, он же сам помиловать никого не может. Я помню еще со времен Баумгертнера, да, за которого мама попросила, и его тут же отпустили под домашний арест в России. Ну вот мама это святое. Это, кстати, еще с Путина началось. Он же тоже Ходорковского отпускал, ссылаясь на то, что мама тяжело больна. Да, спасибо, что заметили, спасибо, что выпустили. Вот, поэтому, ну, да, вот есть такая, вот ему нужен какой-то костыль, ему нужно какое-то обоснование. Сказать просто, что я так решил, ну, нет. Вольга, ну, а чаму ты думаеш, Лукашенко ў прынцыпе пайшоў на гэта вызваленне зараз? Што яму гэта дало, апрача вызвалення нейкіх расійскіх шпіёнаў? Наўрад ці яны шпіёнілі выключна там на Беларусь. Магчыма, это была просто некая там Я не сумесная думаю, что операция. ему сильно нужны эти шпионы, или, к примеру, Бутягин, да, которого я считала бесполезным идиотом, а видишь, он оказался очень даже полезным. Вот, он в обмене важном поучаствовал. Спасибо ему за его раскопки в Крыму. Да. Жалко, что он так и не понял, по-моему, что с этим не так было. Вот, поэтому, слушай, ну, я думаю, что это все-таки расчет на то, что big deal должен быть, Лукашенко его хочет, и все препятствия этому должны быть устранены. Да? Предельная полезность Пачобута, когда он сидит в тюрьме, сейчас, в общем-то, никакая для Лукашенко. Отсидел он больше половины срока, и, в общем, слушай, ну, все равно раньше или позже с ним надо что-то делать, да? Это как с санкциями. Если слишком долго их не снимать, ну, в общем, их вводят для того, чтобы снимать, так и тут. Его сажали для того, чтобы что-то за это получить. Сейчас, может быть, Беларусь рассчитывает еще что-то получить, ну, я не знаю, вряд ли железнодорожное сообщение с Польшей, пассажирское, допустим, их интересует, ну, может быть еще и погранпереход, но в первую очередь это все-таки американский трек. Я думаю, что именно его пытается закончить Лукашенко, и именно поэтому Коул появляется на каждом фактически этапе и в каждом вот этом обмене, где он вроде бы, в общем-то, действительно ни при чем. Да? Но при этом вот что-то с Сикорским они сегодня все равно обсуждали. Вот. Ну и 2 недели – это очень хороший срок, который он обозначил, что он едет в Беларусь, потому что так 2-3 месяца это занимает. Вот здесь получается, что 2 месяца. Вот. Зараз мы пакажам яшчэ кадры з Варшавы. Гэта кадры, это сядзіба польскай газеты «Выборчай», карэспандэнтам якой калісьці быў Анджэй Пачобут. Як мы паказвалі на пачатку, ён едзе ў мікрааўтобусе з журналістам гэтай газеты, з кіраўніком замежнага аддзелу Барташам Вілінскім.
І ўжо абвешчана пра прэс-канферэнцыю а 16:30 паводле польскага часу, гэта 17:30 у Менску. Яна, магчыма, адбудзецца якраз такі ў сядзібе газеты выборчай або ў канцылярыі прэм'ера-міністра. Значыць, гэта будзе канферэнцыя прэм'ер-міністра Польшчы Дональда Туска. Валерый, зараз пытанне да вас. Скажыце, вот і Вольга згадала, і Джон Коул сказаў, што ён праз 2-3 тыдні з'явіцца ў Беларусі. Чаго яшчэ можа датычыць гэтая здзелка, калі ўжо падмянялі санкцыі супраць банкаў беларускіх, супраць Белавіі, супраць Беларусь-Калія? Ну, тут шмат чаго можна прапанаваць і з аднаго і з другога боку. Ну, з беларускага боку гэта вызваленне ўсіх палітзняволеных. Менавіта на гэта робіць акцэнт амерыканскі бок. Пра гэта сказаў і Джон Коул, пра гэта гаварыў Дональд Трамп. І менавіта вось гэты тавар найбольш важны. Найбольш важны, то бок вызваленне ўсіх. І хочацца спадзявацца, што да канца года ўсе палітзняволеныя в Беларусі будуць вызвалены. А што з іншага боку? Ну, ёсць яшчэ санкцыі, якія Злучаныя Штаты ўвялі супраць Беларусі. Іх яшчэ немала. Тут ёсць і персанальныя санкцыі, дарэчы, адносна самого Лукашэнкі. І тут вельмі важна для Лукашэнкі гэта фактычна прызнанне яго. Гэта прарыў ізаляцыі на заходнім кірунку. То бок, дасюль Злучаныя Штаты до прыхода да ўлады Дональда Трампа не прызнавалі Лукашенка прэзідэнтам Беларусі. І сёння еўрапейскія краіны не прызнаюць яго прэзідэнтам. А тут у выніку гэтай здзелкі магчыма адбудзецца нават сустрэча Александра Лукашэнкі і Дональда Трампа. Пра гэта ідзе гаворка, праўда, не зразумела, ў якім фармаце. То бок, для Лукашэнкі псіхалагічна гэта вельмі важны момант. Яго прызнаў сам Дональд Трамп. Яго прызналі самі Злучаныя Штаты Амерыкі. За гэта можна шмат што аддаць і шмат чым ахвяраваць. Таму тут цяжка на шалі вагаў палажыць. Там эканамічныя санкцыі, там дыпламатычнае, міжнароднае, персанальнае прызнанне, ну і вызваленне палітвязняў. Вольга, як ты мяркуеш, што тут які яшчэ профіт можа быць для Лукашэнкі, бо прызнанне некае па факце так, але што гэта значыць, што Лукашэнку што будуць запрашаць цяпер еўрапейскія сталіцы, што ён будзе, умоўна кажучы, нароўні з прэзідэнтамі краін Балтыі ўспрымацца? Ты еще скажи, что в Инсбрук на лыжах покататься поедет. Нет, маловероятно. Скорее всего, не сейчас. Я думаю, что будут дипломатический трек заканчивать, то есть все-таки возвращение посольств. Это важно, это Лукашенко действительно хочет. И я думаю, что будут все-таки допиливать калийную тему, потому что все-таки надо понять, как дальше белорусский калий, станет ли он американским, будет ли, получит ли в какой-то форме США все-таки либо контроль над сбытом, там мне пока сложно сказать. Воля, прабачце, ты што не бачила, што Лукашенко сказаў, што ў іх ужо зарэзерваваны гэты калій усе там на кітайскі рынок і няма, нават калі ніхто захоча? Безусловно, но это неженский калий. Беларусь калия достаточно, и это тот калий, который хотелось бы, чтобы поплыл в больших объемах в Бразилию, в целом в Латинскую Америку. Поэтому, в общем-то, на один китайский рынок Беларусь точно не захочет фокусироваться. Вот. Поэтому я думаю, что в этой сделке калий еще точно появится. Вот. Ну и дипломаты, да. А остальное, индивидуальные какие-то санкции, да, мы же помним, что одна из первых снятых санкций была в отношении одного из каричей, да. Другие важные люди, может быть, тоже будут освобождены от санкций в том или ином виде. Посмотрим, поторгуемся. Ну, на самом деле, то, что воспринималось, что какой ужас, неужели там кто-то на это согласится,
Но выходят люди, мы на это согласились, и сейчас сложно спорить, что это единственный, наверное, возможный способ, и хорошо, что мы им воспользовались, потому что я вот увидела сегодня фотографии первые Анжи. Ну, он сильно похудел, он прям не очень хорошо выглядит. И, в общем, я думаю, что любой, кто его видит, понимает, что очень правильно сделано, что все-таки такие большие усилия международные брошены на то, чтобы белорусов спасать. И опять, да, то, что вот там признание Лукашенко, еще что-то, ну, фактически спасают заложников. Об этом и Коул говорит, и это звучит не всегда в открытую, но это остается как бы таким подтекстом точно. Вряд ли вы считаете этого человека, я про Лукашенко, избранным президентом, да, и тут же говорите о фактически заложниках, об освобождениях, спасении людей и так далее. Ну, если это избранный президент, то он, в общем-то, не берет никаких заложников, и у нас нет даже риторики такой. А здесь она есть, и я думаю, что Коул тоже это прекрасно понимает. Что понимает Трамп, я затрудняюсь сказать, но, в общем-то, действует он так, что это все-таки стало возможным, это освобождение. Так, ось я хочу, до речі, Валерія, спитатися про мотивацію Дональда Трампа, тому що, ну, меркавалася, што, магчыма, для Дональда Трампа гэта таксама, як бы, падзея вызвалення палітвязняў, нейкі медыйны профіт яшчэ большы, ну, паказвае сапраўды, як чалавека, які дбае пра гуманнасць, пра тое, каб людзі не пакутвалі ў турме, але, як мы бачым, Дональд Трамп ну, практычна нідзе не выкарыстоўвае гэтыя навіны. Нават у ягонай сацыяльнай сетцы Truth Social няма паведамленняў такіх. Было некалькі месяцаў таму, там амаль паўгода таму. Зараз пра гэта і Дзярждэпартамент не паведамляе асабліва. Ну гэта не сказаць, каб это некая важная навіна, хаця вызваленне там і сотняў палітвязняў. Гэта ўсё ж такі здавалася б у свеце плюс для амерыканскага прэзідэнта. Як вы думаеце, якая тады яго матывацыя? Ну, былі допісы самого Дональда Трампа ў сваёй сацыяльнай сетцы. Вось. Але яшчэ летам. Увогуле, Дональду... Не, былі зусім недавно, пасля чарговага вызвалення 250 чалавек, праз 10 дзён з'явіўся допіс Дональда Трампа. Увогуле, Дональду Трампу асабліва цяпер патрэбна гісторыя поспеху. Бо у яго шмат праблем унутрыпалітычных, то бок замежнапалітычных, якія пачынаюць пераходзіць ва ўнутрапалітычныя. І цэны на бензін у США растуць, а восенню да выбары ў Кангрэс. І таму Трампу патрэбна гісторыя поспеху. Нават калі забыць пра жаданне атрымаць Нобелеўскую прэмію міра, а там вельмі важны быў такі гуманітарны трэк вызвалення палітвязняў. І Трамп мог не толькі казаць усім, што я дасягнуў прымірэння, там 8 канфлікты залагодзіў, але і вось вызвалення беларускіх палітвязняў. Вось, і гэта важны чыннік, які ў свой час падштурхнуў Трампа да пачатку гэтага працэсу. Наколькі ён важны цяпер, наколькі верагоднасць атрымання Нобелеўскай прэміі міру ўсё яшчэ актуальна, ўсё яшчэ знаходзіцца ў парадку дня, гэта іншае пытанне. Ну, але як бы сіла інерцыі, яна працуе, тым больш, што ёсць спецпрадстаўнік Джон Коул, і ён, воленс не воленс, павінен выконваць сваю функцыю. І ён адказвае за гэты трэк, ён ездзіць, ён прыязджае, і як бы ўжо тут працуюць некія бюракратычныя механізмы. Іншая справа, чаму менавіта беларускія палітвязні аказаліся ў поле зроку Дональда Трампа, таму што ў свеце дзесяткі краінаў, дзе ёсць палітвязні, і нават у большай колькасці, і нават у больш жорсткіх умовах. Вось. А Трамп выбраў менавіта беларускіх палітвязняў, і гэта вельмі цікава. Бо Беларусь адзіная краіна ў Еўропе, ну, калі не браць Расію, дзе ёсць палітвязні. І таму у еўрапейскіх медыях менавіта беларуская тэма гучыць. Ну і тут жа зноў можна сказаць пра лабісцкія
магчымасці лідараў беларускай апазіцыі і офіса Святланы Ціхановскай і іншыя структуры, якія лабіравалі перад амерыканцамі гэтую тэму. І таму яна зачапіла Дональда Трампа, ну і цяпер вось мы атрымоўваем некія вынікі. Давайте, дарэчы, паглядзім слова Святланы Ціхановскай з гэтай нагоды, а пазней я маю ўжо пытанне да Ольгі. Анджэй Пачобут на волі. Это вялікая радасць для ягонай сям'і і для ўсіх нас, тых, хто падтрымліваў і чакаў Анджэя ўвесь гэты час. Ён правёў за кратамі больш за 5 гадоў, толькі таму, што не адмовіўся ад праўды і сумленна пісаў пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І, канешне, ягоная стойкасць, годнасць і непахіснасць сталі прыкладам для нас усіх. Я шчыра радая за Анджэя і ягоных блізкіх, якія вытрымалі гэты цяжкі шлях. Я ведаю, колькі сіл і чакання стаяць за гэтым. І, канешне, я дзякую ўсім, хто змагаўся за яго вызваленне. І перадусім кіраўніцтву Польшы, ЗША і нашым еўрапейскім партнёрам. Мы памятаем пра ўсіх, хто ўсё яшчэ знаходзіцца за кратамі. І мы працягваем, пакуль кожны з іх не апынецца дома, побач з роднымі. Вольга, а ці вот і Валерый узгадваў, ці у беларускіх дэмакратычных сілаў беларускай апазіцыі ёсць сапраўды некія яшчэ сіла, магчымасці лабіяваць? Ці гэта хутчэй некая суправаджальная праца? Ну, слушай, ну это сложно оценить на самом деле. Я думаю, что здесь сложилось очень много факторов личных, лоббистских, ну прям самых разных, да. Потому что когда эта дискуссия начиналась, и, в общем-то, общее настроение было такое: нам нечего предложить, нам не на кого менять, мы маленькие, политзаключенных куча в мире, наш кейс не самый страшный, не самый масштабный, не самый вопиющий, нам нечего, да. Слушай, ну маркетинг так работает, да, фактически это, я по образованию второму маркетолог, и это вот здесь это чувствуется, да, мы смогли сделать такую историю, мы все, это не то, что там кто-то один или каких-то 2-3 актора, да, фактически все сложилось. И когда мы завидовали российскому обмену, который, казалось, был невозможен, но все-таки случился, ну, значит, были извлечены какие-то уроки, значит, смогли. Да, значит, смогли достаточно скоординированно, внятно все-таки изложить эту позицию с разных сторон, разным людям на разных уровнях, и это сложилось вот в такой пазл. Я не верю, что тут кто-то один мог, я не знаю, там кому-то из окружения Трампа условно захотелось там заработать на белорусском калии. Да? Ну, я не верю, что такой один фактор мог привести к тому, что сложатся такие массовые освобождения людей, которые, я очень надеюсь, что скоро продолжатся. Да? Скорее всего, здесь сложился прям очень большой пазл. Да? Ну и прагматизм Лукашенко, конечно же. Да, а что ж, 5 лет, надо же, пора уже продавать эту тему, да, с этими заключенными. Пользы-то от них в хозяйстве уже никакой, один ущерб. Поэтому, да, он как человек циничный, вот. Вольга, ты бачыш некае поле для паляпшэння ўвогуле адносін паміж Менскам і Варшавай? Некаторыя заўважалі, што апошнія пару дзён там не было пераходаў ніякіх праз мяжу, ніякіх балонаў не было. Да, и заметь, да, не штурмовали польскую границу, да, там мы уже смеялись, что это такой забор удачно поставили, да, хотя вроде бы казалось, что должны через Польшу идти, а не через Литву, где Науседа поставил условие, что, мол, типа, не штурмуйте нас месяц, не пускайте свои воздушные шары с контрабандой, и мы тогда с вами поговорим. Я думаю, что Науседа все-таки еще поговорит, и этот литовский трек еще будет задействован чуть позже, вот, но, да, получается, что с Польшей Беларусь смогла контролировать ситуацию достаточно для того, чтобы не создавать напряжение на границе, вот, ничего такого не делать, да, вести себя прилично и не спаркаться в занавеску. Вот, спасибо, молодцы, возможно, получите то, что хотели, а все мировое сообщество получило Анджея и других людей, которые пострадали абсолютно ни за что. Я таксама нагадваю нашим глядачам ставіць класка лайк под гэтай трансляцыяй, пісаць калі вас ёсць пытанні ў наш чат, я ведаю, там яны ўжо ёсць, я пазней іх задам нашим гасцям. Мы працуем і жум эфіры, нагадаю, мяне зовут Дмітрий Гурневіч, а вы глядзіце «Пік свабоды» на канале «Свабода Прэміум». Гаспадар Валерый, паколькі мы бачылі, што Варшава, прынамсі пакуль, вызваляе або грамадзяніна Малдовы, расійскіх грамадзянаў, і не до конца зразумела, прычым тут Белта апісвае, што гэта аперацыя КДБ Беларусі, калі там нават карцінку мы бачылі відэа,
як гэтых двух арыштаваных грамадзян Малдовы, я не ведаю, як разумею, што іх у Расіі вядуць, там напісана на майках супрацоўнікаў спецслужбаў ФСБ. То бок так выглядае, што гэта ўвогуле расійскія спецслужбы. Зараз мы бачым на гэтыя кадры, гэта два грамадзяніна Малдовы, якія былі, ну я не ведаю, выглядае, што наўрад ці супрацоўнікі ФСБ выводзяць з амерыканкі грамадзян Малдовы, хаця, канешне, цяперашняй Беларусі ўсё магчымае. Але як вы тут бачыце ўвогуле, гэта аперацыя КДБ, ці ўсё ж такі ФСБ, і проста Беларусь тут ні збоку, ні прыпёку? Ну, бачыце, калі адбываецца некая падзея са знакам плюс, то вельмі хочацца да яе, так сказаць, прылепіцца і атрымаць нейкія дывідэнды. Так робяць усе і хочацца папіарыцца на гэтым. Ну вось, цяпер КДБ беларускае спрабуе паказаць, што яно тут адыграла важную ролю. Ну, дарэчы, трохі раней старшыня КДБ Іван Церцель апавядаў, што мы вядзём, маўляў, перамовы і з польскім бокам, і з іншымі краінамі. Ну, у пэўным сэнсе, мусіць, некая роля тут была. Але, бачыце, тут не толькі КДБ, тут і Александр Лукашенко прыплялі. Аказваецца, тут вырашальную ролю ён адыграў. І вот праявіў гуманізм вялікі па просьбе там маці, Анджэя і так далей. То бок, ну, бачыце, папіарыцца на гэтай тэме гучна, якая сёння, мусіць, будзе ў шмат якіх міжнародных медыях, ну, хочацца ўсім, і таму беларускі бок, ну, па поўніцу скарыстаўся гэтым. Ну, а чарговым разам паказаць Лукашенка гуманістам, ну, чаму б не? Ну, і зараз пытанне таксама і да Вольгі, і да Валерія таксама, хай Вольга першая адкажа. Паколькі мы згадалі ўжо пра тое, што Джон Коул паедзе ў Беларусь праз 2-3 тыдні, і гэта таксама адно з пытанняў у нашым чаце, хутчэй узгадка пра тое, што Джон Коул раней казаў, што ён ужо звяртаў увагу лукашэнкі і беларускага боку на тое, што вызваляць то добра, але трэба спыняць рэпрэсіі, таксама не садзіць новых. І пра гэта, між іншым, і Джону Коулу заўсёды нагадвалі беларускія дэмакраты. Вольга, і як Лукашенко можа паступіць у гэтай сітуацыі? Прыслухацца да Джона Коула, спыніць рэпрэсіі, а з іншага боку, калі ты спыніш рэпрэсіі, то што, это вольніца і разгул дэмакратіі? Ну, видишь, мы говорили о том, что он может остановить такие явные, вопиющие демонстративные репрессии и, в общем, как он умеет, да, задерживать там по административке, чуть-чуть помучили, отпустили, дали химию там по-быстрому или просто... значит, попугали и отпустили через сутки, через трое, да. Ну, слушай, есть еще один прекрасный способ запустить репрессии в другое русло. Не то чтобы я хочу ему подсказывать, да, но можно же продолжать кошмарить и мучить нас, тех, кто уехал, да, продолжать, да, вот признали наших коллег экстремистским формированием, продолжается давление на родственников журналистов, уехавших, можно продолжать. Фактически заочные суды можно продолжать, можно делать всю ту же жесть, но в отношении уехавших людей. Фактически это продолжение репрессий, силовикам вполне приятно и комфортно, при этом страдаем, в общем, только мы, которые физически все-таки в безопасности, в относительной безопасности. Опять мы эту делаем оговорку с учетом недавнего литовского кейса, где готовилось покушение, да. Поэтому я думаю, что да, идея помучить нас дополнительно, попугать, подавить, вот она пока, мне кажется, идут по этому сценарию. Да? А мы уже все равно уехали, да, там, знаешь, если в отсутствии меня, так меня можно даже расстрелять, поэтому... Так, я таксама яшчэ нагадаю, што у гэтай хвіліны, наколькі я разумею, праходзіць прэсавая канферэнцыя міністра замежных справаў Польшчы Радаслава Сікорскага і спецпрадстаўніка прэзідэнта ЗША па Беларусі Джона Коула. І ось я бачу, прынамсі, у твітары, або зараз у платформе X, польскага міністра. Ён дзякуе прэзідэнту Трампу за гэтае вызваленне і кажа, што гэтае вызваленне не было б магчымае без Дональда Трампа. Вось вы зараз бачыце гэтыя кадры з сядзібы Міністэрства замежных справаў Польшчы ў Варшаве. Радаслаў Сікорскі з правага боку, Джон Коул у акулярах з іншага боку. Калі там будуць зроблены нейкія важныя заявы, то
Я паведамлю вам пра гэта ў жывым эфіры. Зараз я хацеў бы яшчэ вярнуцца таксама з тым жа самым пытаннем да Валерыя Карбалевіча пра спыненне рэпрэсій, таму што гэта выклік да Лукашэнкі. Ну, я думаю, што ўсё трэба па парадку. Спачатку вызвалення палітвязняў. І я так гляджу, што працэс набірае хуткасць, ён паскараецца, калі раней алгарытм візітаў Джона Коула ў Менск быў раз на 3 месяцы, то цяпер, глядзячы па ўсім, праз 2 месяцы ён адбудзецца. Вось. І потым мы памятаем, што Дональд Трамп запрасіў Александра Лукашенка приехать на саммит Совета миру у США. Невядома, калі ён будзе, ці будзе ён увогуле, ці яшчэ будзе дзейнічаць гэты орган, ну, але тым не менш, як бы запрашэнне ёсць. Вось. І калі раптам такое здарыцца, калі раптам Лукашенко сапраўды паедзе на гэты саммит, ну, трэба ж ехаць к Дональду Трампу з падарункам. Ну, а таким падарункам можа быць толькі вызваленне палітвязняў, прычым усіх, а не часткі. Ну, это маё меркаванне. Вось таму спачатку вызваленне. Што тычыцца спынення рэпрэсій, тут у мяне ёсць вялікія сумненні, бо спыніць гэтую машыну і вярнуцца ў некі умоўны, скажам, 2019 год, ну, гэта цяжка ўявіць сёння. Гэта цяжка ўявіць, і тут ўжо некія працэсы пайшлі, што называецца, на аўтамаце. Калі машына запушчаная, то яе спыніць неяк вельмі цяжка. Таму тут я думаю, што могуць быць нейкія захады, якія будуць гэтыя рэпрэсіі прыхоўваць. Ужо як бы зроблены пэўныя крокі, каб схаваць, каб людзі не ведалі пра гэтыя рэпрэсіі. Вот інфармацыя пра судовыя працэсы закрытая, хаця раней улады наадварот дэманстратыўна паказвалі рэпрэсіі. Там розных тэлеграм-каналах сілавікоў паказвалі, як урываліся ў кватэры, як разбуралі кватэру, як людзей білі, пакаянныя відэо і так далей, то бок ставілася задача запужаць. Ну, а цяпер памянялася, цяпер улады хаваюць сваю брутальнасць. Вось. І я думаю, што хутчэй па гэтаму кірунку будуць ісці беларускія ўлады. То бок максімальна схаваць, максімальна не даваць інфармацыі, максімальна весці гэта ў рэжыме інкамунікадо. Вось. І вось хутчэй такі сцэнарый больш верагодны, чым поўнае спыненне рэпрэсій. Неяк я цяжка ўяўляю у тое, што рэпрэсіі спыняцца да таго часу, пакуль Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе. Я зараз таксама зачытаю некалькі фразаў, сказаў з прэс-канферэнцыі Джона Коулу, і пазней зноў мы вернемся да нашых гасцей. Я ўжо маю пытанне да Вольгі. Я такі нагадаю, што зараз у гэтай хвіліне адбываецца прэсавая канферэнцыя польскага міністра замежных спраў Радослава Сікорскага і Джона Коула. На ёй спецпрадстаўнік прэзідэнта ЗША паведаміў, я нагадаю, пра тое, што праз 2-3 тыдні ён зноў паедзе ў Беларусь. І Коул падкрэсліў, што сённяшні абмен адбыўся дзякуючы сяброўскім адносінам паміж прэзідэнтамі ЗША і Польшчы Дональдам Трампам і Каралем Наўроцкім. Зараз цытата. Гэта пачалося ў верасні 25-го году, калі прэзідэнт Польшчы і прэзідэнт ЗША сустрэліся ў авальным кабінеце ў Вашынгтоне. І прэзідэнт Польшчы даў ясна зразумець, што ён цэніць Анджэя Пачобута і хацеў бы, каб Беларусь яго вызваліла. Мая каманда больш за год працавала над тым, каб вызваліць палітзняволеных у Беларусі. Пакуль што мы здолелі вызваліць каля 500 чалавек, але кожны раз, калі я вёў перамовы з Лукашэнкам, я падымаў пытанне пра тых людзей, якіх вызвалілі сёння. Яны вельмі супраціўляліся гэтаму вызваленню, але з часам нашы адносіны з Лукашэнкам палепшыліся і атрымалася гэтага дамагчыся. Канец цытаты Джона Коула. Вольга, таксама я зацытую табе адным сказам словы Анжелікі Борыс, якая паведаміла сёння, што, аказваецца,
у Анджэя Пачобута няма ніякіх абмежаванняў на вяртанне, прынамсі так беларускі бок запэўніў, у яго ёсць беларускі пашпарт, і ён можа з Польшчы вярнуцца у Беларусь у любы час, калі ён толькі захоча. Як такое, ў прынцыпе, магчыма? Ну, мы бачылі выпадак Міколы Статкевіча, які як бы змусіў пакінуць яго ў Беларусі, але таксама бачылі, якой цаной, яго там інсульт адбыўся. Тут Анджэй Пачобут таксама гэтага дамогся. Як? Да, мы расширяем границы возможного. Да, ну, сложно. Я вижу, что сложно. Да, я следила внимательно, на что пришлось Анжелике Борис пойти, да, для того, чтобы Анже освободили интервью Советской Белоруссии, в смысле, которая Беларусь сегодня, ну и так далее, да. Это все не так просто. Я очень надеюсь, что Анджей возьмет сейчас паузу, чтобы понять, как складывается сейчас ситуация, что происходит в Беларуси, какое есть окно возможностей для действий, для того, чтобы продолжать быть собой, продолжать говорить, вот, и что он не будет спешить с этим решением о том, ехать ему в Беларусь или не ехать. Я вполне допускаю, что каких-то людей могут действительно оставить в Беларуси и не трогать и позволять им даже там что-то там, позволять Николаю Викторовичу вести, к примеру, телеграм-канал. Это возможно, но мы же не говорим в связи с этим, что, ребята, похоже, что у нас тут оттепель, да, вон можно вести телеграм-каналы в Беларуси. Нет, это не можно, и если кого-то одного за что-то не сажают, это еще не закон, не правило и так далее. Поэтому я думаю, что Лукашенко тоже чуть-чуть так прощупывает, что можно, что не можно. Он там сам как-то оговорился, по-моему, при прошлом освобождении Коуловском, что там реальных врагов, сколько там, человек 30, наверное, да. Вот, он пытается прощупать, кто реальный, кто нереальный, кого можно оставлять, кого не можно оставлять. Потому что, насколько я знаю, те, кто остались в Беларуси, на них давление сейчас достаточно сильное. Сказать, что они чувствуют себя комфортно и в безопасности, тоже, наверное, было бы преувеличением. Вот, поэтому вот чуть-чуть границы расширяются, да, поэтому когда первую партию вывозили, и многие говорили, что там это депортация, нас так не устраивает, ну, ребят, как бы это важно доносить, спокойно озвучивать, и, ну, нас слышат, нас понимают, и пытаются сделать так, как лучше и как возможно, да, то есть если бы Анджей прям упирался и отказывался пересекать границу, наверное, это тоже было бы не совсем правильно. Я очень надеюсь, что он будет один из первых, кто сможет вернуться свободным человеком в Беларусь, а не вернуться с какими-то оговорками, условиями, обязательствами и так далее. Да, потому что Анжелика осталась в Беларуси, но осталась довольно дорогой ценой. Да, и я очень рада, что у нее получилось добиться освобождения Анджи. Это, ее роль тоже очень велика была. Спадар Валерый, мы уже говорили про то с вами, что про удел докладнее ФСБ России у гэтым усім, что быццам бы Беларусь магчыма прымазваецца. А якая тады вось якое поле манёвру самого Лукашэнкі? Ну калі гэта кантралюецца там ФСБ России, гэта абмен, то ці не кантралюецца таксама усе гэтыя спробы Лукашэнкі аб прызнанні? І як на гэта глядзіць таксама Москва, Кремль на тое, што ён збіраецца паляцець у Флорыду ці у Нью-Йорк або Вашынгтон, паляпшаць адносіны, сустракаць з Коулам. Напэўна, ён як-то мусіць ведаць пра гэта. Ну, тут розныя пытанні. Конечно, працэс перамоваў паміж Беларусю і ЗША вельмі непакоіць Маскву. І мы пра гэта чулі, памятаеце ўсе гэтую історыю, калі паўстала пытанне пра паездку Лукашэнкі ў Вашынгтон на саміт Савета міру, то Расія так з трох бакоў, трымя залпамі, так сказаць, крычаць стала. І Лукашенко не паехаў у выніку. Што пасля гэтага адбылося, цяжка сказаць. Магчыма, што Лукашенко угаварыў Пуціна не перашкаджаць яму ехаць у Злучаныя Штаты, таму што пасля мінулых перамоваў з Джонам Коулам Лукашенко даволі ўпэўнена казаў, што так ён збіраецца ў Злучаныя Штаты, значыць, з Пуціным дамовіліся. То бок, вось гэты працэс збліжэння, ну не збліжэння, нармалізацыі, размарозкі, скажем так, адносін паміж Беларусю і ЗША,
Беларусію захадам, гэта пытанне моцна хвалюе Расію. А вось пытанне вызвалення палітвязняў, пытанне маштабу рэпрэсіяў, я думаю, што вось на гэтыя тэмы, на гэтую тэрыторыю, на гэтую прастору Расія не прэтэндуе. Тут у Лукашэнкі свабода рук. Вось, ну, унутраная палітыка Беларусі, маштаб жорсткасці рэжыму, гэта хутчэй та дзялянка, на якую Расія не прэтэндуе. Таму, у прынцыпе, з вызваленнем палітвязняў Лукашенко даволі вольны, у яго вольныя рукі развязаны, і, у прынцыпе, ён тут можа вырашаць, каго вызваляць, каго не вызваляць, каму дазволіць застацца ў Беларусі, каму выязджаць. Вось, наколькі маштабна ладзіць новыя рэпрэсіі і гэтак далей. Масква будзе уважліва сачыць за працэсам размарожвання адносін. Ну, але вось у Лукашэнкі ёсць аргумент, і ён ужо яго выкарыстоўваў, маўляў, сама ж Расія вядзе перамовы з Злучанымі Штатамі. І Пуцін лётаў на Аляску для перамоваў з Дональдам Трампам. Ну так а чаму я не магу тое самае рабіць? Вольга, а ці ты бачыш некую, скажем, прыкмету ці некую логіку у вызваленні Лукашэнкам палітвязняў гэтых групаў, бо адных людзей вывозяць за мяжу, іншых называюць публічныя імёны, пакідаюць у Беларусі, трэціх вызваляюць, але нават не называюць іх імёнаў да канца, і журналісты пазней там па адным мусяць даведвацца імя там аднаго, і часам невядома дакладна, хто быў вызвалены. Чаму так робіцца? Ну, я думаю, что это такое прощупывание границ возможного, да, потому что представить, что Лукашенко всерьез опасается, допустим, уехавших, ну, мне сложно сказать. Вряд ли, на самом деле, все мы довольно безопасные, мирные и так далее. Мне, кстати, интересно, те, кто сидят за преступления, связанные с насильственными действиями, там, поджоги и так далее, вот что с ними будут? Будут ли эти люди выходить? Вот. Я лично волнуюсь за тех, кто по ЧКБ еще сидит, потому что среди них это мои сокамерники еще, и мне бы очень хотелось, там женщины есть, там есть семьи, вот, что-то никак до них не дойдет дело, да, то есть там есть тоже какие-то свои, по-моему, обиды, приоритеты и так далее, потому что часть, на самом деле, заключенных, политзаключенных я бы отпустила просто в качестве жеста доброй воли, там, стариков, больных, весь гуманитарный список, ей-богу, да, просто там, Джон, чтобы не обращать наши с тобой отношения, вот, есть у нас о чем поговорить, эти люди пусть уже там как-то остаются в Беларуси. Вот. Ну, на самом деле, очень сложно сказать, потому что совершенно одинаковые люди, одинаково осужденные за одинаковые преступления, оказались кто-то выслан, а кто-то оставлен в Беларуси. Я думаю, что на следующих этапах будет обсуждаться все-таки возможность вернуться этим людям, потому что, ну, тоже странно, да, что мы создаем такое давление на миграционные службы многих соседних стран. Нас много, да, в случае с Польшей нас очень много. Мы, кстати, очень полезные Польше, поэтому я надеюсь, она тоже не в обиде. Спасибо ей за такую лояльность к большому количеству людей, вынужденно уехавших из страны. Вот, поэтому я думаю, что это такие вот какие-то прощупывания. Может, силовики где-то там белорусские начнут пенять Лукашенко, что это ты тут пораспускал. А может, нет на самом деле. Тут он сам, мне кажется, пока еще точно не решил, где тут степень моего гуманизма заканчивается, начинается и так далее. Все-таки Коул хороший переговорщик, да, он умеет и польстить, и там массаж эго сделать, да, это такая, в общем-то, очень так, навык. Я тебе, пробач, пераб'ю, я сегодня читал, как Джон Коул говорю про то, что сам Лукашенко и про Пачобута говорю, что показываю імя, кажу, боже, ну вызвали ты гэтага чалавека і ввогуле гэтых людзей, што табе это каштуе? Што ты атрымаеш ад таго, што яны сядзяць за кратамі, і псуецца твой імідж на міжнароднай арэне? У сувязі з гэтым да вас абодвух пытанняў. Сапраўды, навошта Лукашэнку гэтыя людзі ў турме 5 гадоў, калі іх можна было вызваліць? І той дыялог, про які мы сёння гаворым, што нібыта хоча наладзіць там Амерыку, ён мог 5 гадоў таму гэта зрабіць.
Ну, моя версия, потому что он слишком разгромно проиграл в 20-м, потому что он обиделся, да? Ну, вот просто обиделся. Личная, такая очень болезненная. Ну, тут на самом деле Качанова виновата, а не мы. Мы его вполне искренне и довольно давно не любили, да? Ну, а то, что он узнал об этом только в 20-м, ну, извините, это спроси у своих Наташ, да? Почему они тебе так искажают информацию, что ты об этом не знал и сильно удивился этим масштабом. Ну, травма у него, травма. Обычно в психотерапию советуют идти, и через несколько лет буквально можно наконец-то перестать вот переживать эту травму будет. Валерий, вы думаете, это травма, ці тут нешта яшчэ? Чаму трэба было трымаць 5 гадоў тых людзей? Ну, там яшчэ частка сядзіць. Ну, ведаеце, не было попыту. Пакуль не з'явіўся Дональд Трамп і сказаў, што мы гатовы заплаціць за вызваленне палітвязняў адменай санкцый. Еўропа дасюль не гатовая абмяркоўваць гэтае пытанне. То бок, ну, это ж тавар, які можна, як ён лічыць, добра прадаць. Але калі за гэты тавар гатовы нехта плаціць, дасюль ніхто не гатовы быў плаціць. І толькі пасля таго, як Дональд Трамп прыйшоў да ўлады і пачаўся вось гэты працэс. Таму тут якраз логіка Лукашэнкі зразумелая. Калі ніхто нічога не прапануе, ну так трэба гэты тавар трымаць да таго часу, пакуль не з'явіцца, сказаць, рынкавая цана нейкая. Я, до речі, зараз хотів би зацитати ще узгадування про Анджея Пачобута з турми. Його опублікував наш супрацовник Ігор Лосік у своїх соціальних сетках. У 23-му годі Ігор Лосік був у ШИЗА у Інопольській колонії на несколько днів у одной камере с Анджеем Пачобутом. Далее цитаты я прочитаю по-российски. «Думаю, что нас посадили вместе не случайно, а чтобы послушать, о чем мы будем разговаривать. Успели и обсудить наши уголовные дела, войну в Украине. С нами вместе сидел и потом передавал оперативникам всю информацию Егор Карлов, известный стукач в колонии. Потом многие месяцы мы сидели в соседних камерах. Справа от меня был Бабарика, слева Пачобут. С тех пор Анджей Пачобут 3 года находился в ужасных условиях, постоянно чередуя ПКТ и ШИЗО, в диком холоде, без каких-либо связей с другими заключенными, но ни разу не пойдя ни на какие уступки администрации и тем, кого к нему подсылали. Настоящий символ мужества и стойкости». Гэта написал Ігор Лосік у своих социальных сетках. Я так само, до речі, нагадаю літаральна адным сказам, я про гэта не ведаў. Жонка Джона Коула, амерыканская журналістка Грета Ван Сустерен, якая, до речі, была ў Менску, разам з імі нават брала у Лукашэнкі інтэрв'ю для тэлеканала Newsmax, написала про тое, што Джон Коул быў выходны на гэтым прыёме разам з Дональдом Трампам у гатэлі, дзе была страляніна, так, мы бачылі гэтыя жахлівыя кадры. І ён таксама хаваўся пад сталом, і яна напісала пра свайго мужа, што паглядзіце, якая праца, вот ён хаваўся ў суботу, а праз 2 дні ён ужо вызваляе чарговых палітвязняў. Вольга, пра ролю Джона Коула увогуле і пра яго значэнне для гісторыі сучаснай Беларусі. Як так сталася, што адзін чалавек, ці яму ўдалося, ці яго нейкія выключныя здольнасці, ці проста ён трапіў, як казаў Валерый, проста попыт з'явіўся і яму пашанцавала? Я думаю, что личный вклад очень большой есть в любом случае, да, потому что я вот уже иронизировала над этим массажем эго, да, Лукашенко. Это надо уметь, это надо мочь, это надо иметь определенную гибкость, дипломатические таланты, да, потому что многие, я слышала, тут недовольны. Как он мог там Лукашенко такое сказать? Как он там не может сказать, что он диктатор? Не может, не хочет, он ведет сложные переговоры, у него есть цель, и если ты эффективный переговорщик, тебе, ну, твоя цель не сказать террористу, что он террорист, да, и сказать диктатору, что он диктатор. Это не так сложно, в общем-то. Особенно если на расстоянии он из Вашингтона мог называть его вообще как угодно, да, хоть земляным червем. Да. Я думаю, что личный вклад очень велик в таких случаях на самом деле. Вот.
что-то объяснить ему, что-то пообещать. На самом деле мне очень любопытно, кто тему The Bound предложил, потому что это тоже такое больное, важное, личное. И я думаю, что в этой плоскости тоже еще могут быть определенные, ну, не то, что там уступки, но, в общем, какие-то такие. Да. В конце концов, в Штатах анти-эйдж технологии обещают, что мы тут уже через 10 лет новые люди смогут до 150 жить. Да. Может быть, тут что-нибудь такое интересное есть, что можно предложить. Вот. Не скажу, что это хорошая новость для белорусов, да, если кто-то будет жить до 150 лет. Но, в общем, с этим можно работать, об этом можно говорить. И то, что он может вот так себя вести, целоваться, обниматься, быть таким классным, раскованным, вот. Большое ему за это спасибо. Что он на самом деле думает, в принципе, тоже он не сильно скрывает. Да, выступление его в США, рассказ о том, как он ездил в Беларусь, в общем-то, тоже вполне, и особенно как он вывозил первую группу людей, которая была уверена, что их везут расстреливать. Да, это прям, мне кажется, было очень впечатляюще и многое объясняет о том, что на самом деле американские дипломаты думают о тех, с кем они ведут эти сложные и, слава богу, эффективные переговоры. Ну, тым больш Джон Кол гэта прафесійны юрыст, адвакат, который вельмі шмат вядомых працэсаў у Амерыцы вёў паспяхова, у тым ліку ён быў адвакатам Дональда Трампа. Гэта чалавек, да якога Дональд Трамп мае вышэйшы давер, і адпаведна гэта дадае таксама эфектыўнасці гэтаму чалавеку. Валерый, так у нас пару хвілін засталося. Я яшчэ хацеў бы пытанне вам задаць, ну калі вось праз 2-3 тыдні Джон Кол прыедзе ў Беларусь. Ці бачыце вы зараз яшчэ поле для вызвалення палітвязня чарговай партыі, калі зараз знакавая асоба Пачобут быў вызвалены? І фактычна ці засталіся такія знакавыя людзі таксама, каб можна было імі гандляваць, бо я разумею, што для гандлю патрэбны нейкія вядомыя людзі. Лукашенко так шмат набраў палітвязняў, што яшчэ шмат разоў Джон Кол можа прыязджаць у Беларусь, вывозіць адсюль людзей, вызваляць іх з турмы і хопіць яшчэ у гэтым спісе людзей. Мы ведаем, што і журналісты ёсць, яшчэ якіх не вызвалілі. Ёсць людзі, скажем так, родзічы тых людзей, якіх ужо вызвалілі, скажем, сын Віктара Бабарыкі, і шмат іншых людзей. Таму будзем з нецярпеннем чакаць прыезда амерыканскага спецпрадстаўніка і будзем спадзявацца, што людзей вызваляць і можа ўжо і ў большай колькасці. Бачыце, тут ужо працэс набраў такі тэмп, што з кожным разам усё больш і больш. Ужо, так сказать, некая прагрэсія арыфметычная мусіць. І мінулы раз 250, ну цяпер можа і больш будзе. Так што будзем спадзявацца і чакаць. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння маімі гасцямі былі Вольга Лойка і Валер Карбалевіч. Дзякуй вялікі вам. Я таксама хацеў бы напрыканцы яшчэ анансаваць, магчыма, зараз мы вам пакажам кадры, якія апублікавала, здаецца, агенцтва Белта. Гэта пра тое, як выглядала гэтае вызваленне менавіта з беларускага боку, то бок давядзенне да мяжы гэтых людзей. Папрошу зараз рэжысёра паказаць гэтыя кадры. Гэта пераход на польска-беларускай мяжы. Вось мы бачым, гэта, так разумею, жонка так званага расійскага вайскоўца, звязанага з Прыднястроем. Гэта былі кадры з Белаверскай пушчы, таму што менавіта па абодву бакі Беларускай пушчы адбылося гэтае вызваленне, дакладней абмен у фармаце 5×5. Я таксама заклікаю вас заставацца разам са свабодай, сачыць за нашым сайтам, за нашымі сацыяльнымі сеткамі, дзе мы публікуем усе апдэйты, усе апошнія паведамленні і пра гэтае вызваленне, пра гэты абмен, ды і не толькі. Будьце разам з намі. Для вас сёння ў Празе працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Калі ласка, яшчэ раз пастаўце лайк, калі вы гэтага не зрабілі. Напішыце каментар. Дзякуючы вашай актыўнасці, наша відэа зможа пабачыць большая колькасць людзей, а для нас гэта вельмі важна. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся за свабодай.